Добрый дзень усім. У сённяшнім відэа будзе агляд на фэтбайк ад беларускай кампаніі Аіст. Поўная назва мадэлі Аіст FBS. Сам ровар, як бачыце, беларускай зборкі, але складаецца ён выключна з небеларускіх матэрыялаў. У гэтым ровары, як вы можаце бачыць, тоўстыя колы, гэта асноўная асаблівасць гэтага ровара. Іх дыяметр складае стандартных 26 дюймаў, але шырыня ажно 4 дюймы. Колы не беларускія, колы маюць кітайскае паходжанне, брэнд Чао Янг. Вілка на гэтым ровары рыгідная, то бок без амартызацыі, аднак тоўстыя колы кампенсуюць гэта і робяць катанне больш мяккім. Сістэма ў гэтым ровары ад усім вядомага японскага брэнда Shimano. У дадзенай камплектацыі усталяваны самы просты варыянт Pro Wheel. Адной з асаблівасцяў з'яўляецца тое, што ровар мае одну зорачку спераду і 8 зорачак ззаду. Пярэдняя зорачка схаваная з двух бакоў пластыкавымі прастаўкамі для таго, каб яна была абаронена ад бруду. Як мне падалося, адным з мінусаў гэтага ровара з'яўляюцца слабенькія тармазы. Яны недастаткова трывалыя, бо стерліся праз нейкіх 50-70 кіламетраў, які я паспеў праехаць на ім. Асабіста мне спадабаліся, здавалася б, вельмі простыя і недарагія педалі. Яны шырокія, і гэта дадае больш кантролю падчас катання. З'яўленая вага ровара складае 17,5 кілаграмаў. Ровар, як вы бачыце, для тых, каму важная не лёгкасць, а менавіта магчымасць праехаць па любога тыпу паверхні. Няхай то будзе пясок, балота, камяні альбо снег. Ровар выклікае выключна станоўчыя ўражанні. Фэтбайк — гэта ровар для цаніцеляў. У Аіста атрымалася зрабіць даволі-такі неблагі фэтбайк. Усім шчыры дзякуй за прагляд. У наступным відэа глядзіце тэст-драйв. Яшчэ раз, гэта быў агляд ровара Аіст FBS.